разом з калектывам мы вырашылі арганізаваць дабрачынную акцыю ў нашай кавярні і запрашаем усіх у ёй паўдзельнічаць. Сама акцыя будзе называцца «Дед Мороз у кожным з нас». Яна маецца на ўвазе, што кожны з нас можа стаць Дедом Морозом на нейкі час. І сутнасць акцыі заключаецца ў тым, што мы збіраем падарункі дзецям Магілёўскай дзіцячага прытулку. Усе ахвочыя могуць прынесці да нас у кавярню свае падарункі, шакаладкі нейкія, але ў першую чаргу нам сказалі, што ім патрэбны сродкі індывідуальнай гігіены. Гэта акцыя будзе працягвацца да 25 снежня. Гэтыя падарункі мы завязем і ўрачыста павіншуем дзетак выхаванцаў гэтага прытулку. Калядны мой вазок спяшаецца ізноў прывезці падарункі ўсім павіншаваць сяброў. Хай песенька моя яшчэ грамчэй гучыць, няхай жадаю шчасця вам ды звон званчыць.